Вітаем, даражэнькія, з вами Аліна Ковшук і я, Анатоль Шырвель. Нядзеля, 10 жніўня, і мы пачынаем гэтую раніцу разам з вами. Вельмі цешымся, што мы сёння зможам працягнуць тэму, якую пачалі яшчэ учора. Учора мы ўзгадалі, што адбывалася 9 жніўня, як абуджалася нацыя. Сёння мы будзем казаць пра натхненне і пра нашы будучыні. А зараз мы вам раскажам, што падрыхтавалі, і адразу невялічкі спойлер. Дарагія сябры, сёння у нас незвычайны госць да нас у студыю. Завітае ў сваёй асобе персанальна, не там праз нейкі зумы ці тэлефоны, але персанальна Светлана Ціхановская. Таму ўжо адразу падумайце пра пытанні, можете пачынаць іх пісаць у каментарах. А зараз мы раскажам, што яшчэ сёння ў праграме. Пра 13 класаў нямецкай школы і як там выглядае апошні званок, раскажа беларуская настаўніца. Фестываль святла і алігатар у якасці хатняга гадаванца. Паглядзім, што робіцца ў свеце без палітыкі. Пасадзім моладзь за стырно трактара і навучымся спяваць разам з падляшскімі вакацыямі. Пра народнае свята жніўня і макавыя пірагі ў рубрыцы «Рачанец» раскажа Віктар Шукіловіч. Загадкі тураўскага Евангелія, дзе яго напісалі, чаму яно такое важнае, распавядзеце Моху Кудовіч. Ну і, конечно ж, паразважаем, што значыць быць сапраўднай беларускай, дзе беларусам разам са Святланай Ціхановскай. Ну і вось пытанне да нашых гледачоў. Канешне, мы хочам запытацца, што значыць быць беларусам ці беларускай, але яшчэ у вас унікальная магчымасць. Задавайце свае пытанні прямо ў каментарах пад нашай трансляцыяй. Пішыце. Я абяцаю, што буду сачыць і будзем задаваць Святлане, у тым ліку, вашыя пытанні, вашыя каментары. Вось все вельмі проста. Так што значыць быць беларусам, і калі ёсць нейкія іншыя пытанні, таксама задавайце. Так, а наша гераіня, наша наступнага матэрыялу з'ехала з Беларусі шмат гадоў таму, але яна ўсё яшчэ беларуска. Як ёй жывецца ў Гамбургу? Давайте паглядзім. Я родилась в Минске, занималась во дворце тенниса настольным теннисом. И, наверное, в лет 13 попала еще в сборную Советского Союза. И потом, когда Беларусь стала независимой, я выступала за сборную Беларуси на чемпионатах мира, Европы и в 2004 году на Олимпиаде. Дальше я после 2004 года создала в Германии семью, так как я здесь занималась, играла в Бундеслиге, познакомилась со своим будущим мужем. И так как я закончила Белорусский физкультурный институт у нас заочно, здесь мне его полностью признали, и мне нужен был еще один предмет, я закончила географию и стала здесь учителем. Сейчас маленький перерыв, 15 минут. Нету звонков, потому что ученики должны быть самостоятельными и сами смотреть на часы, и сами вовремя приходить. Подготавливаем к будущей жизни, чтобы они могли свои все термины сами организовывать. Schöne Ferien. Это учительская кухня, и я здесь сейчас постараюсь быстренько за 7 минут организовать себе завтрак. Здесь 13 классов, получается, ты можешь после 9 закончить школу и после 13 абитура. То есть мой сын закончил почти, ему уже 19 было, и то он был, мог бы еще на год позже, он бы мог еще в этом году учиться в школе, он раньше пошел. Поэтому уже, видишь, когда в 13-м уже ходят бородатые мужчины, то это еще наши ученики. В следующий вторник у нас будет праздник с родителями, потому что это последний день в школе. И мы решили, как класс, мы будем ночевать в зале, там они построят пещеры. И до этого у нас гриль с родителями, там всякие игры. И мы решили, как класс, их удивить одной песней. И ребята сами сказали, они могут это сыграть на инструментах, которые занимаются сами.
И вот сейчас мы пробуем, так как я не учитель музыки, конечно, у меня это получается слабоватенько, но как уже получается. Но все поют, все стараются. Jeder darf Fehler machen. Ihr seid Fünftklässler, natürlich, ihr seid keine professionelle Sänger. Ihr könnt nicht professionell singen. Natürlich macht man hier Fehler und hier Fehler. Ihr müsst das akzeptieren, dass das vielleicht nicht perfekt sein wird. Es ist okay, weil ihr seid keine Profis. Ну і, канешне ж, у гэтыя жнівеньскія дні нам нікуды не схавацца не толькі ад успамінаў, але і ад рэфлексій пра думак пра будучыню. Пяцігоддзе пратэстаў забавязвае, і шмат каго яно, канешне, вельмі моцна ўскалыхнула. І шмат каму дагэтуль баліць, і шмат каго дагэтуль натхняе. І шмат, конечно, пытанняў, пра якія хочацца гаварыць, напрыклад, пра тую самую салідарнасць 20-го года. Мы цяпер спрачаемся, бывае незадаволеныя адно адным, але ці засталася тая салідарнасць? На гэта пытанне будзем шукаць адказ з нашай сённяшняй госцяй Вольгай Зазулінскай, прадстаўніцай аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльнай палітыцы. Вольга, прывітанне, вельмі рада цябе бачыць у нас. Я ўзаемна, то ўзаемна. Дзякуй, я першы раз у вас. Мы вельмі рады, што ты завітала, і раскрыем маленькую таямніцу нашым гледачам і глядачкам. Воля, калі пабачыла яблыкі, расказала цікавую гісторыю пра Сергея Ціханаўскага. Я думаю, мы не будзем яе трымаць у сакрэце, правда? Не будзем. Карацей, у Сергею спецыяльныя адносіны да яблыкаў, і ёсць спецыяльны райдар Ціханаўскага у офісе «Крэйды для жыцця». Раскажы, калі ласка. Ну, у нас заўсёды кожны дзень павінны стаяць у 3 месцах такія талеркі з яблыкамі. Яблыкі павінны быць свежыя, мы павінны сачыць за тым, каб яны там не спорціліся. І ўсё, вот так. Сергей... Гэта ў першы дзень. Ён прыйшоў першы дзень да нас у офіс і сказаў, я хочу, каб тут і тут стаялі яблыкі. Ну, зразумела, пасля вызвалення трэба сілкавацца вітамінамі. Вядома, што краіна для жыцця пачалася ў 20-м годзе, і тады мы ўсе былі вось на гэтай хвалі салідарнасці. Што вы адчувалі тады, калі пачыналі сваю працу, і ці гэтае пачуццё захоўваецца дагэтуль? Ну, дакладна, ў краіне для жыцця я ўжо стала працаваць, калі з'ехала за мяжу, калі я знаходзілася ў Беларусі. Увогуле, калі я узгадваю той 2020, ён пачаўся трохі раней, ён пачаўся падчас ковіду. І такая дакладная салідарнасць, вось тое, што мы бачылі, тое, што мы потом пабачылі на вуліцах у Менску і іншых гарадоў, гэта тое, што ўзбудзіла людзей. Калі дзяржава адмаўляе людзям у дапамозе, людзі прыходзяць адзін да аднаго і падстаўляюць сваё плечо. То бок, вось тая ковідная сітуацыя стала першым такім штуршком, да, што проста звычайная беларуская салідарнасць стала грамадскай з'явай. Ведаеце, салідарнасць яна была заўсёды. Але вось гэты ковід і гэта тое, што дзяржава, тое, што дыктатар, ён проста адмовіўся прызнаваць, што ёсць гэтая праблема, а людзей гэта вельмі трыгернула, так. І яны думаюць, ну калі мы грамадзяне і да нас такое стаўленне, то мы проста будзем памагаць адзін аднаму, і ўсё. А потым уже былі выбары і былі пратэсты. Воля, асабіста табе, якія формы салідарнасці запомніліся і якія формы ўсё ж працягваюцца, бо мы гэтую салідарнасць не растрацілі, не згубілі за гэтыя 5 гадоў? Я заўсёды кажу, што беларуская салідарнасць – гэта такая наша форма ідэнтычнасці ўжо пасля 20-го года. Гэта такія нашы фішачкі. Можа, яны у кагось яшчэ ёсць, але вось у меня такая асацыяцыя з беларусамі. Для мяне вось тая салідарнасць 20-го года ёсць некалькі момантаў. Першае, мне падаецца, Крэсціна. Тое, што адбывалася над Крэсціна, я была у гэтым лагеры Крэсціна, і я працавала з медыкамі. У нас там былі такія мястэчкі, у кожнага было сваё, былі медыкі, былі юрысты, былі псіхолагі, была ежа, былі святары, можна было там пайсці і каталіцкі святар, і праваслаўны святар. Ну, то бок, там такі быў, як я казала, горад у горадзе, у адным маленькім мястэчкі. Гэта Крэсціна менавіта, таму што калі за 2 гадзіны
разгортваецца паўнацэнны лагер, дзе ёсць усе, і ёсць вялікая колькасць дапамогі рознай. Вось гэта было самае такое каштоўнае ў першыя дні. А потым брудная вада ў Фрунзенскім раёне, адключілі цяпло ў бараўлянах, да? І калі людзі проста забіралі незнаёмых да сябе людзей, казалі, вы можете да нас прыехаць, там, пераночыць, ці, можа, вам трэба там памыцца, схадзіць, ці яшчэ нешта, бо маленькія дзеці, у кожнага сем'і, ці калі везлі гэта брудная вада і везлі бутлямі з усяго горада, вось гэта такія моманты. Дарэчы, маёй сям'і тады незнаёмыя абсалютна людзі прывезлі, можа, 10 гэтых 3-літровікаў ці 5-літровікаў вады. Вас маленькія дзеці, нам вось соседи сказалі, што вам трэба вада, і мы такія былі ўдзячныя. Воля, а як гэта адбываецца? Ну, вот, чалавек становіцца валанцёрам, жыў звычайны чалавек, нічым такім актыўным не займаўся, і хоба, і он вось прыходзіць там пад турму, не ведаю, яшчэ ваду вазіць пачынае, там, прыбіраць смецце пасля пратэсту. Што можа быць гэтым штуршком? Мне падаецца, што валантэры гэта людзі, і мы з вами, да? Яно ёсць у кожнага з нас. Але ў пэўны момант яно выходзіць. То есть, калі ёсць патрэба, калі ты адчуваеш, што вось без гэтага твайго квалачка немагчыма нешта зрабіць, яно выходзіць, і ты пачынаеш рабіць. І мы кожны раз робім, кожны дзень мы штосьці робім, да? Калі мы там, ну, напрыклад, будзе там сабачка, коцік, мы набываем там ежу, да, или дапамагаем сталым людзям. Неважна, якая форма, але мы заўсёды, мы ўсё сваё жыццё, мы валантэры. Просто мы не вызначаем себе так. Што змянілася ў нас унутры за гэтыя 5 гадоў? Вось наколькі гэтая салідарнасць уся застаецца моцнай, і вось ці гэтая патрэба дапамагаць і быць часткай грамадства, змяняць грамадства на лепшае, яна ўся ж моцная ва ў нас усіх. Вось па тваіх адчуваннях ты вельмі шмат з кім стасуешся, у тебя па працы шмат уразлівых групаў, людзей, якія рэальна вельмі цяжкім становішчы. Вось што яны кажуць? Ну, па-першае, мы не страцілі салідарнасць. Салідарнасць – гэта сёння наш брэнд. Мы павінны ганарыцца, што ў нас ёсць такі брэнд. Да сёння, калі ты кажаш, што вось чалавек, яму трэба дапамога, меня кожны раз здзіўляе. 5 год. Мы 5 год дзень ад дня жывем у гэтай в адчуванні, што мы не можам змяніць нешта глобальна, але мы можам рабіць маленькія крокі. І кожны раз, калі мне падаецца, што ўсё, ну, людзі стаміліся, фрустрацыя, выгаранне, людзі сыходзяць, кожны раз, калі нешта адбываецца, я назіраю хвалю вось гэтай салідарнасці. Я заўсёды, у меня на вочах слёзы. Што людзі за 5 год не разгубілі гэта. Гэта вельмі каштоўна. І пры гэтым вот, ёсць шмат людзей, і тут па-за межамі Беларусі, і там, у нашай Беларусі, которые, ну, кажаш, вот же столько людей, им кому, где, ой, скажите, кому помагчы. Кому сёння памагаць? Як знаходзіць тых, кому памагчы? І каму найбольш патрэбна дапамога. Найбольш патрэбна дапамога. Вот твае парады валанцёрам пачаткоўчым, людзям, которые хацелі б, о, і я хочу быць такім. Па-першае, я заўсёды кажу, калі вы па-за межамі Беларусі, у нас шмат ініцыятыў, арганізацый, у іх недастаткова фінансавання. На жаль, мы у такі перыяд зараз апынуліся, але заўсёды ёсць праца. Вы можете прыйти і рабіць нешта адно, маленькае, але рабіць, узяць гэтую адказнасць на сябе і рабіць. Ну, напрыклад, у фондзе «Краіна для жыцця» есть дзяўчына, якая вядзе нам Excel-табліцы. 1 раз на месяц ці 1 раз на 2 мы гэта ўсё робім, там збіраемся ў офісе. Гэта яе адзіная функцыя. Але яна ўзяла адказнасць на гэта робіць. І гэта вялікая дапамога. Калі мы кажам, то бок моя парада, калі у вас есть вольны час, неважна, гадзінка, 2, 5 на тыдзень, прыходзьце ў розныя ініцыятывы, прапануйце сваю дапамогу, ніхто не адмовіцца, ніхто. Калі мы кажам пра тых, хто застаўся ў Беларусі, то я ж не магу зараз сказаць, да? Што трэба рабіць людзям. Але я дам такую параду, адчувайце сэрцам. Заўсёды побач будзе чалавек, якому патрэбная дапамога. І можа ён жыве з вамі ў адном пад'ездзе ці на адной площадке нават. А вы ніколі не заўважвалі, што яму трэба дапамога. Пачынайце з таго, што вітайцеся кожнай раніцай з сваімі суседзямі, з тымі, з кім у вас больш блізкія стасункі, і паглядзіце ім у вочы.
Людзям вельмі цяжка прасіць дапамогі, вельмі цяжка. Не кожны чалавек, каму яна патрэбна, скажа, што вось у меня такая Вельмі ситуация. часта і наадварот не скажуць, калі нават ты ведаеш, што патрэбна дапамогу, публічна прасіць пра дапамогу, гэта страшна, правда? Гэта комплекс, гэта беларускі тоже бренд. Мы не ўмеем прасіць дапамогу дакладна. Але гэта не страшна, варта гэта рабіць, і сапраўды сярод беларусаў шмат людзей, якія гатовыя гэта рабіць штодня. Карацей, нашыя парады для ўсіх беларусаў, беларусак гэта адчуваць сэрцам, узмацняць салідарнасць і дапамагаць тым людзям, якія побач з намі, альбо тым арганізацыям, якія працуюць. Мне пашчасціла таксама на сваім жыцці сустрэць вельмі шмат цудоўных людзей, з якімі мы зрабілі цудоўныя праекты проста вось на валанцёрстве, як, напрыклад, баймапка, людзі, якія ўжо шмат гадоў, проста дадатковы час ад сваёй працы рэалізуюць праект, які карысны для ўсіх беларусаў. І за гэта вялікая пашана падзякую. Дзякую всім валанцёрам, валанцёркам, якія гэта робяць разам з намі, робяць беларус і беларусаў лепшымі. А я яшчэ хацеў запытацца, учора на канферэнцыі «Новая Беларусь» ты казала пра сваю мару такую, што вельмі хацелася б, каб добра працаваў фонд вось гэтай сацыяльнай дапамогі, я не ведаю, калі... Да, у меня есть такая мэта, кожны чалавек, ён ставіць перед сабой некую мэту, да, калі ён там займаецца нейкай дзейнасцю, і калі я прыйшла працаваць на пазіцыю прадстаўніцы па сацыяльнай палітыцы, я зразумела, што да таго моманту у нас не было разумення, што такое сацыяльная палітыка ўвогуле. Да? Мы рабілі інтуіцыйна нейкія там крокі, аказвалі дапамогу, нешта такое, але мы не разумелі, а як яна павінна выглядаць. І трэба было будаваць гэты бренд сацыяльнай палітыцы. Да? І моя мара, я ведаю, колькі людзей апынулася ў такой сітуацыі, яны не палітвязні. Але ім вельмі цяжка. Гэта людзі сталага ўзроста. Гэта жанчыны, якія выхоўваюць дзяцей адны. Гэта мужчыны, якія выхоўваюць дзяцей адны. Так, у нас таксама яны ёсць. Гэта людзі з інваліднасцю. Тут не буду падзяляць дарослыя ці дзеці. Да? Гэта ЛГБТК+. Таксама ім трэба дапамога. Нашыя былыя добраахвотнікі. Добраахвотнікі. На сёння гэта самае гарячае пытанне, самы складаны накірунак дзейнасці. Таму мне радзілася такая ідэя ў галаве, што калі б у нас быў такі інструмент дапамогі, вось сацыяльны фонд падтрымкі, да, беларусаў у цяжкім становішчы, то гэта вельмі палепшыла іх жыццё. Таму што ёсць дапамога, якую можна зрабіць адзін раз, а ёсць дапамога, у якой людзі, ім она патрэбна штодня, штомесяц, штогод. Воля, трымаем кулакі, каб мара спраўдзілася, каб знайшліся добрыя людзі, якія яе падтрымаюць і дапамогуць рэалізаваць. Гэта сапраўды вельмі патрэбна. Пра салідарнасць сёння ў студыі «Раніцы» мы размаўлялі з прадстаўніцай аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльнай палітыцы Ольгі Зазулінскай. Воля, дзякуй, вітаю, што завітала да нас у студыю. І за працу, якую ты робіш штодня. Дзякуй вялікі. Ну, а мы пераходзім да пазітыўных навін з усяго свету. У маляўнічым Брысталі прайшоў міжнародны фестываль паветраных шароў, найбуйнейшы ў Еўропе. Сёлета ў неба падняліся больш за 100 аэрастатаў. Падзея сабрала да 500 000 гледачоў і доўжылася 3 дні. Запускі праводзілі двойчы на дзень, на досведку і на захадзе сонца. Упершыню фестываль правялі ў 1978 годзе. Сёння ён уваходзіць у топ самых маштабных і відовішчных падзеяў пад адкрытым небам у Вялікай Брытаніі. У Польшы заквітнеў аморфафалюс гіганцкі, які часам называюць тытан-арум. Рэдкая кветка з пахам тухлага мяса. У батанічным садзе Варшаўскага універсітэту выстраілася чарга. Убачыць такое можна раз на некалькі гадоў, а красаванне доўжыцца ўсяго сотні. Гэтае месца прыцягвае натоўпы людзей, дзякуючы сваёй унікальнасці. Не кожнаму дадзена пабываць на востраве Суматра, каб убачыць гэтую расліну ў яе натуральным асяроддзі. Але дзякуючы батанічным садам гэта становіцца магчымым. Я планаваў правесці дзень у Гданьску, можа быць, выкупацца ў моры, каб рабіць усё тое, што людзі звычайна робяць летам у Гданьску. Але потым жонка сказала мне, што квітнее гэты хлопец, і я сказаў: «К чорту ўсё гэта, пойдзем сюды».
Незвычайная гісторыя з Нямецчыны. У сям'і цыркавых артыстаў Каўлеса свойская алігатарка. Завуць яе фрау Майер. Яна жыве з людзьмі ўжо больш за 30 гадоў. Алігатарка паўнапраўная частка сям'і. Яе трымаюць у цёплым вальеры, купаюць у басейне, кормяць курынымі ножкамі і часам запрашаюць гасцей. А Крысціян Каўлес, які вырас побач, называе яе старэйшай сястрой і з задавальненнем плавае разам. Калі іншыя дзеці гулялі з плюшавымі мядзведзікамі, у мяне была фрау Майер. Яна была маёй мяккаю цацкаю XXL, маёй суразмоўніцаю, сяброўкаю, нават памочніцай у хатніх заданнях. Я клаўся побач і рабіў урокі. Вядома, бацькі заўсёды сачылі за мною. Я ніколі не заставаўся адзін, але я давяраю ёй на 100%. Раней фрау Майер выступала ў цырку, цяпер жа на пенсіі. Яна важыць каля 100 кілаграмаў. Есць раз на тыдзень. І, як запэўніваюць гаспадары, за ўсё жыццё ні разу нікога не ўкусіла. Гэта былі цікавосткі з усяго свету, але ў Беларусі таксама ёсць што паглядзець. Навіны беларускіх соцсетак нам звычайна прыносіць Андрэй, але сёння ў нас новы савядоўца. Сустракайце, Валер Руселік. Валера долучаецца да нашай каманды раніцы, таму рады цябе вітаць. Ну што там цікавага ты адкапаў у гэтых сацыяльных сетках? Хто у нас спецыяліст, там блогер і все такое. Раскажы, чым жыве Беларусь у соцсетках? Максам Каржом, не? Слухай, жывуць. Я сюды ехаў у студыю і бачыў таксама прыхільнікаў Макса Каржа. Яшчэ не спыняецца вось гэтае святкаванне пасля Яны каля нарадовага там кружаць усё. Не толькі, па ўсёй Сябры, Варшаве. дарэчы, што вы думаеце пра Макса Каржа? Пішыце ў сваіх каментарах. Слухайце, не слухайце, агулам ці лічыце яго беларускім музыкам, беларускім артыстам. слухаеш? Хаця сёння, от учора на канцэрце ён сказаў, што я беларусі з Беларусі. Ну вось была такая моцная айдэнтыка. Нават ён пеў песню «Беларусь топ». Вот. А вот я ведаю, што былі заўвагі і каментары да таго, што ён не пісаў, што Беларусь топ, толькі Беларусь топ. Вот што ён меў на ўвазе, цікава. Я думаю, сябры, што ў кожна шлях да Беларусі свой уласны, ён адрозніваецца. Між тым, Беларусі, свет, яны жывуць усё-такі не толькі Максам Каржом, не толькі ўспамінамі 5гадовай даўніны. Давайте наш сённяшні першы мой тут агляд пачнем з новага тренду, які ахапіў сацыяльныя сеткі па ўсім свеце. Я хіба што бачыла. Так. Жанчыны, менавіта жанчыны робяць відэа, у якім сядзяць у вельмі дзіўнай позе, там на кукішках, пры гэтым закінуўшы адна нагу за другую. Яшчэ і на абцаса. Яшчэ на абцасах, яшчэ там штосьці робячы выгляд, што это ўсё вельмі лёгка, хаця я спрабаваў, у мяне, спрабаваў. У мяне все-таки я не жанчына, я не настолькі гнускі, Я не нават настолькі... не спрабавала. Валера, на шпільках. Можа, таму, што ў мне шпілек няма. Між тым, сябры, увесь гэты тренд, ён падпісваецца тегам Нікі Мінаш Челлендж, і гэта такая адсылка да кліпу амерыканскай рок-спявачкі Нікі Мінаш на песню «High School» далёкага 2013 года. І там якраз у адной сцэне гэтага кліпу спявачка якраз сядзіць у падобнай позе. І што цікава, не засталіся ў баку аднога тренду, ну вось не толькі я, беларускі мужчына і блогер, і журналіст, але і нашы цудоўныя беларускі. Давайте зірнем, як ввогуле гэта было. Ну, а як А самае галоўнае, навошта? Я яшчэ раз упэўніўся, што жанчыны, пэўна, нечым кошкі, таму што гэта такое трэба пачуццё вось балансу, раўнавагі, гэта неверагодна. Ну і прыгожа, конечно. Аліна, адразу бачна, што ты гуру журналістыкі, але не блогерства, таму што навошта, гэта все-таки хайп, гэта мільённыя прагляды. Між тым, мне здаецца, у нас зноўку будзе гераіня жанчына наступнага нашага відэа. Там таксама ёсць патэнцыял на мільёны праглядаў. Гаспадарства каля Гомля у пасёлку Бальшавік працягваецца, што не ёсць самая вось бітва за кароўнік. Там мясцовая пенсіянерка самавольна пабудавала хлеў папросту паміж шматпавярховікамі. Трымала там 7 кароваў аднаго быка. Узімку бедныя жывёліны мерзлі ў цесным хлеве. Улетку па калена стаялі ў гноі. Цярпелі таксама і людзі, суседкі вось гэтай пенсіянеркі, ну, ад адпаведных пахаў
у двары. У выніку людзі пачалі скардзіцца чыноўнікам, тыя выпісвалі прадпісанні, но жанчына ігнаравала прадпісанне, все-таки ў краіне іногда не да законаў. Нарэшце, паўмесяца таму суд пастанавіў выкупіць гэты кароўнік, перадаць жывёлу сапраўднай ферме, ну а вось гэты імправізаваны кароўнік знесці. Жывёлаў забралі, а хлеў дагэтуль стаіць, ну а жанчына завяла ў іх новых корову. Як по мне, так Вось вельмі гэта гуманнае ўпёртасць, рашэнне вось гэта выкупіць ўпёртасць. кароўніка, это круто. Але я хочу сказаць, што насамрэч трыманне жывёлаў у такіх умовах гэта не ёсць добрым развязаннем, і таму сапраўды тут трэба пахваліць мясцовыя ўлады за такое гуманнае рашэнне. Малайцы. Бачыце, ад Белсата таксама ёсць. Прылетае і добрае за добрыя справы, чаму не? Добра, і яшчэ адна такая тэма, думаю, блізкая многім. Вось прынт... Асабліва табе, я думаю. Асабліва мне. Прынт на цішотках, вось як праява локального такого патрыятызму, ну, гэта такая з'ява больш папулярная, і вось як ты кажаш, сапраўды, у мяне асабіста ёсць байкі, цішоткі з гербам маёй роднай горадні, і татуіроўка ёсць, але гэта пра іншае. Паслухай, думаю, што многія з вас, ведаю, Аліна таксама, могуць пахваліцца чымсьці падобным, аднак вось калі звычайна любоў да роднага куточка выяўляецца нейкімі сэрцайкамі, гербамі, надпісамі, з нейкімі мілымі словамі, у Магілёве мясцовыя патрыёты з інтэрнэт-крамы «Изгой Іроді» пайшлі ад адваротна. У сацыяльных сетках завірусілася адразу некалькі ролікаў з прадукцыяй гэтай крамы. Ну і што там расказваць, давайте зірнем, як выглядае патрыятызм у гэтых хлапцоў. Ты першы раз прашчаем цябе. Вось пакуль гаспадарства глядзелі, Аліна уражана каментавала вось гэтыя надпісы. Но ведаеш, Аліна, што я магу сказаць пра вот маё першае ўражанне пра гэтыя надпісы. Я вельмі шмат падобных патрыётаў бачыў пазней якраз за мяжою, якую перад гэтым хаілі гэтыя... Я ўчора бачу вельмі патрыятычную цішотку. Латушка, кого там абвінавачвалі ў невядома якіх спробах нешта там спаліць ці запаліць, завіў сабе ўчора на марш волі такую цішотку, тут написано «Латушка» і намалёваны аганькі. Карацей, латушка, патрыёт латушкі, а мы патрыёты раніцы і патрыёты таксама падляшскіх вакацый. І таму пераносімся ўжо адразу туды да нашых цудоўных вядоўцаў, і які будуць ездзіць на трактары. No to что, Ulia, dawaj w gości do mnie, do mojej małej baćkałszczyny u Studziwoda. Zapraszaj. Снова на гэтым, да? Супер. Ах, Это навошта файны нормальные машины, трактор. да? Погнали. Толькі будзе трошки трасці. Да, уже ведаем. Трымайся, трымайся. До Бельска як доехали. My, Ulia, у такім вельмі важным для мяне месцы. Чаму гэта? Гэта музей маего бацькі, музей малой бацькаўшчыны у Студзівода. Чакай, твайго бацькі, гэта бацька твой запытаў? Так, так. Мой бацька tutaj ладзіць музей ўжо шмат гадоў. Ну і гэта моя малая бацькаўшчына, так? Ты таксама маеш сваю малую бацькаўшчыну, jeśli ty pamiętajesz swój rodny kut, tak? Что вам, девоньке, залеко, что в вашем серце. Чую jakieś znajome śpiewy. Może давай не перешкоджать, тихо. Nie, my musimy nauczyć, a ty musisz najbольш nauczyć. Я тексту не ведаю. Зараз навучым, спакойна. Мне далі тэкст, таму я буду спяваць па паперцы, але калісьці штосьці будзе зле, то гэта я. My dopоможем, spokojnie. Давай. Трава морава, чом те не зелена, рано раненько, чом те не зелена, нема на мене тепленького дождя, рано раненько, тепленького
Снеje mороz. Super. Супер! Дорогі сябры, я пакуль спраўджваю вашыя каментары і дзякуй тым, хто піша, пішыце больш, задавайце пытанні. Зараз з'явіцца ў нашай студыі Святлана Ціхановская, а ўжо зараз з'явіўся Віктор Шукіловіч. Віця, вітаем цябе, жнівень на носе, што ты нам прынёс? Вітанне, Аліна, вітанне, Анатоль, Вітанне. вітанні, шаноўнае гаспадарства. Як вядома, месяц жнівень у старабеларускай мове меў назву серпень ад галоўнай гаспадарчай прылады ў гэты час. Але ці чулі вы, што была яшчэ адна старая назва жніўня? Зарев. Сустракаецца вось такая назва ў старых дакументах. Гэткую назву выводзяць ад зарніцы, з полаху маланкі на небе, звычайна без дажджу. І гэта не дзіва, бо ў жніўні бывае вельмі шмат навальніц. Некаторыя таксама звяртаюць увагу, што назва зарев магла выводзіцца ад зарыва, водбліску святла на небе, бо жнівень гэта ж месяц зарападаў. Рэч у тым, што акурат у гэты час нашая планета у сваім руху па арбіце вакол Сонца праходзіць праз метэорную плынь персеідаў. Калі гэтыя часцінкі, метэоры, яны зусім невялічкія памерам ад пясчынкі да каменьчыка, уразаюцца ў верхнія пласты атмасферы на вялізарнай хуткасці, гэта каля 60 км у секунду. Яны моцна награваюцца і згараюць, ствараючы вось такія яркія успышкі святла. Хоць гэтыя метэоры, гэта рэшткі з хваста каметы Свіфта-Тутля, мы прывыклі казаць, што гэта зоркі, якія падаюць, або, адным словам, можна па-беларуску так сказаць, знічкі. Ну, у кожным разе загадаць жаданне нейкае, не зашкодзіць, я думаю. 14 жніўня нас чакае Макавей, або Макава, Макаўе, першы спас, спас мядовік, гэта свята маку і мёду. У гэты дзень раней абавязкова трэба было наесціся ці варэнікаў з макам, ці пірагоў з макам, нечага з макам. Ведаю, што на Чарнігаўшчыне, да прыкладу, пяклі спецыяльныя каржы, а пасля крышылі іх у расцерты мак, дадавалі мёду і, вядома, ласаваліся, не ўглядаліся задоўга на тыя каржы. Мак сапраўды ў гэты дзень выкарыстоўвалі і ў народнай магіі. На Тураўшчыне, да прыкладу, макам абсыпалі хлеў, хату. Лічылася, што гэта не давала нябожчыкам патрапіць да людзей. Абсыпаліся гэтым макам і перад тым, як ішлі на суд. Гэта нібыта мела адагнаць усё ліхое ды паганае. Пчалаводы правяралі пчол, макалі ў мёд нажы для збору, мёду ўсе апраналіся па-святочнаму, хаця і частаваліся перад асноўнай падзеяй, але без гарэлкі і закусак з рэзкім пахам. Існавалі прыкметы, як на макава дождж будзе многа грыбоў. Калі на макаўе не бывае дажджу, то трэба асцерагацца пажараў. Я праверыў, якое надвор'е мае быць у старажытным Тураве на Макавея. І што вы думаеце? Адныя рэсурсы кажуць, што будзе цёпла ясна, а іншыя, што дождж. Таму, шаноўнае гаспадарства, асабліва з Турава, праверце і напішыце нам абавязкова ў каментарах, якое надвор'е будзе ў вас на Макавея. Бо, ведаеце, вельмі я неяк расперажываўся, што ў вас грыбы не вырастуць. А вось 15 жніўня ў каталікоў у небаўзяцце Божай Маці, у народзе, як, да прыкладу, у нас на Шмяншчыне, ва ўсёй паўночна-заходняй Беларусі, свята называюць спажа, альбо аспажа, спошка. Сустракаюцца і гэткія назвы, як святок ці зельная Божая Маці. Пра гэты дзень кажуць: зельная Божая Маці усяго можа нам даці. Спажа – хлеба дзяжа, першы святок і першы світок. Світок – гэта світка, хоць яшчэ і лета, але ўжо робіцца халадней, наступае пара, што трэба і світку апрануць. На спажу свенцяць зёлкі, збожжа, гародніну і садавіну. У нечым гэтае каталіцкае свята перагукаецца з праваслаўным яблычным спасам. Напрыклад, да спажы яблыкі, а таксама грушы ці агрэст есці забаранялася, асабліва жанчынам, у якіх раней паміралі дзеці. Згодна з народным павер'ем, на спажу Бог ці Божая Маці раздае на нябёсах усім памерлым дзеткам па яблычку,
А таму дзіцяці, чыя маці з'ела іх раней, ні ў пару пачастунку не дастанецца. Вось вы запытаеце, што гэта за назва такая? Спажа, адкуль яна ўзялася? А гэта, як мяркуецца, скарочаная і трансфармаваная форма ад слова «гаспажа». А гэта адзін з тытулаў Дзевы Марыі, якая лічыцца валадаркай сусвету, заступніцай земляробства, ураджаю і дабрабыту. Паводле гэтай жа мадэлі ўтварыўся наш ветлівы зварот «спадар» ад слова «гаспадар», у якім быў адкінуты першы склад. Дарэчы, словам «гаспадар» не цураліся тытулавацца самыя розныя манархі, і князь Вітаўт, і кароль Ягайла, валадары Валашскага, Маскоўскага, Малдаўскага княстваў. Бачыце, быць гаспадаром – гэта вельмі пачэсна. Або прэстыжна, як сказалі б у нашыя з вамі часы. Таму, дарагія сябры, жадаю вам быць гаспадарамі, ды і гаспадынямі ўласнага лёсу і сваёй краіны. Хай зоркі падаюць у руку, і сэрцы напаўняюцца каханнем. Улетку 1865 года удзельнікі навуковай экспедыцыі, настаўнікі Нікадзім Сакалоў і Васіль Гразноў трапілі ў Тураў на Палессі. Іхнім заданнем было знайсці старадаўнія артэфакты, а таксама апісваць гістарычныя будынкі. Сярод іншага даследнікі завіталі ў мясцовую Преабражэнскую царкву, якая стаяла на месцы больш старадаўняй святыні. І там, проста ў скрыні з-пад вугля, яны знайшлі сапраўдны скарб. 10 аркушоў старадаўняй рэлігійнай кнігі. Гэта была неверагодная знаходка ў неверагодным месцы. Бо цяпер гэты рукапіс вядомы пад назваю «Тураўскае Евангелие». Артефакт лічыцца адной з самых старажытных рукапісных кніг, што былі створаныя на тэрыторыі Русі і дайшлі да нашага часу. Гэты рукапіс датуецца сярэдзінай 11 стагоддзя. Тураўскае Евангелие напісана чыстай царкоўна-славянскую мовою, што гаворыць пра досыць ранняе паходжанне тэксту. Мяркуецца, што стварылі яго дзесьці да сярэдзіны 11 стагоддзя, бо пазней нават вельмі дасведчаныя манахі-перапісчыкі ўжо дадавалі ў царкоўна-славянскую мову мясцовыя словы. Але ў той жа час у напісанні гэтага тэкста ёсць некаторыя дробныя асаблівасці, якія дазваляюць даследнікам казаць, што твор напісалі менавіта на тэрыторыі старадаўняй Русі. Найбольш верагодна ў Кіеве, дзе Яраслаў Мудры ў 1030-х гадах заснаваў цэнтр для перапісвання кніг. Але магчымым месцам напісання можа быць і Тураў. У той час гэта было не проста паселішча, а сталіца Тураўскага княства, аднаго з найстаражытнейшых усходнеславянскіх дзяржаўных утварэнняў на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Горад займаў стратэгічна важнае становішча на рацэ Прыпяць, што спрыяла развіццю гандля і відавочна-культурных сувязяў з іншымі рэгіёнамі. Археалагічныя раскопкі паказваюць, што Тураў быў добра ўмацаваным і развітым горадам. Менавіта ў Тураве ў канцы 10 стагоддзя заснавалі адну з першых на тэрыторыі Беларусі епархіяў. Тады ж тут будаваўся вялікі каменны храм, руіны якога дайшлі да нашага часу. А яшчэ ў Тураве жылі і працавалі выдатныя дзеячы культуры і асветы, у тым ліку знакаміты Кірыла Тураўскі, прапаведнік і пісьменнік 12 стагоддзя. Таму імавернасць таго, што ў Тураве маглі перапісваць кнігі ў 11 стагоддзі, досыць высокая, хоць доказу гэтаму, на жаль, няма. Сёння Тураўскае Евангелие захоўваецца ў бібліятэцы Акадэміі навук Літвы. Але ў Беларусі ў 2009 годзе стварылі факсімільнае выданне гэтага артэфакту. Таму пагартаць яго можа кожны ахвочы. Вы глядзіце «Раніцу» з Белсатам, і зноў вас вітаем у нашай студыі. Нам вельмі прыемна прадставіць нашу выключную і доўгачаканую госцю. З намі Святлана Ціхановская. У нас у студыі, і дзякую, што знайшлі для нас час. Спадзяёмся, і прачнуліся так рана. Такі пачатак дня з «Раніцай» з Белсатам будзе добрым. Добрай раніцы ўсім. Добрай раніцы. Святлана, як звычайна пачынаецца ваша раніца? У нас ранішняя праграма. Вось як пачынаецца раніца Святланы Ціхановскай? Звычайна. Ведаю, што встаеце, напэўна, досыць рана. Ну, мне павінна быць моя законная гадзіна, калі я ведаю памінутна, пахвілінна, як распісана моя раніца, каб прыбрацца, каб адзецца, ну, ўжо залежыць, ці трэба бегчы, ці можна паснедаць дома, ці гэта паесці, але ж гадзіна мне патрэбная, каб выглядаць дастойна. Гэта ваша гадзіна? Моя гадзіна, і ўсе пра гэта ведаюць. А ўсё астальное распісана ўжо па мінутах для іншых людзей. Вот так. Вот так пачынаецца раніца.
У нас, канешне ж, гэтыя эфіры сённяшні і учорашні прысвечаныя пяцігоддзю пратэстаў у Беларусі. На вашу асабістую думку, як змянілася Беларусь у Беларусі і якая рыса ў вас раскрылася дзякуючы гэтай барацьбе? Што стала мацней у Святлане Ціханаўскай за гэтыя 5 гадоў? Я думаю, што упартасць, што дычыцца асабіста мяне, але я думаю, што гледзячы на маё жыццё, можа, мне упартасці і хапала вось гэтай працаздольнасці, можа, што калі у цябе ёсць мэта і ты павінна выконваць нейкую працу, то ты яе выконваеш. Не гледзячы на свае жаданні, на дзяцей, да? Вось ідзеш упарта да мэты. А беларусы, канешне, змяніліся вельмі моцна. Мы пабачылі у сябе такія рысы, можа, пра якія не дбалі да, 20-го года. І вось я думаю, што беларусы ўвогуле эмацыйна павінны вельмі моцна прывязвацца да 20-го года. Мы павінны разумець, што ўжо 25-й, канешне, ўжо іншыя інструменты, ўжо сітуацыя змянілася, геапалітычны кантэкст. Але ж вось калі цяжка, здаецца, трэба ўжо здацца, ўжо немагчыма. Успамінайце 20-й год эмацыйна, што вы тады адчувалі, калі побач былі людзі, калі вы былі зачыненым сэрцам і такія моцныя рухаліся наперад, і гэта вам прыдасць сіл. Пры гэтым нам у каментары пішуць, і ўвогуле вот учора там у каментары пад трансляцыя канферэнцыі я бачыў тое, што людзі пісалі. Як бы ёсць такое адчуванне ў людзей, асабліва, которые вось у Беларусі, што ўсё, што адбываецца за мяжой, як быццам бы гэта не пра іх. Якімі словамі вы хацелі перадаць ім, што кожны крок, які робяць нашы дэмакратычныя сілы, і вы асабіста, гэта для іх, про беларусаў, которые у Беларусі, для беларусаў, которые па ўсім свеце, у Беларусі асабліва. Кожны крок, які мы робім у выгнанні, бо немагчыма амаль нічога зарабіць унутры краіны, гэта пра Беларусь і пра беларусаў, канешне. Бо мы хочам, каб беларусы унутры краіны жылі без страху, жылі з тым разуменнем, што краіна дбае пра іх, а не толькі пра свае ўлады, зараз нелегітымныя. І зразумела, што людзям хочацца жыць зараз і цяпер, што Ціханаўская, як заўжды, зможа зрабіць для нас. Там нейкія дыры залатаць у дарогах ці кватэры выдаць. Вось, але мы павінны думаць больш шырока. Мы павінны думаць пра незалежнасць, пра сістэмы, якія павінны працаваць дзеля людзей, дзе людзі дыхаюць вольна. Вось так трэба дбаць. І я разумею, што кожная сям'я больш дбае пра сябе, пра сваіх дзетак, пра свой лёс, але глядзець на краіну больш шырока. Гэта, я думаю, тое, чаму беларусы навучыліся пасля 20-го года. У вас ёсць нейкая мара, вось, калі вы першы дзень прачнецеся ў вольнай Беларусі, дзе бы вы хацелі прачнуцца, з кім, у якім месцы і што першае зрабіць? Конечно, я хацела бачыць побач з сабой всю сваю сям'ю, з якім я ўжо не бачылася шмат гадоў, і паездзіць па месцам, якія дорагі майму сэрцу. Гэта і мае родныя Мікашэвічы, гэта і Сенкевічы, дзе вёска маіх дзядоў, і Гомель, канешне, наш Летнік. То бок, я думаю, што ў вольнай Беларусі ўжо будзе так шмат сяброў, што жыцця не хопіць, каб усіх наведаць. А я б хацеў бы запытацца вось пра жаночы фактар. Жанчыны ўвогуле, ўсе беларускія, падчас падзей 20-21 года, увогуле за гэта 5 гадоў настолькі сябе моцна праявілі, што я асабіста не ўяўляю беларускай палітыкі, любой сферы беларускага жыцця без вось удзелу жанчын. Як вы думаеце, чаму вось гэта адбылося і як беларускія жанчыны далей могуць сябе праяўляць? Слухайце, я ўпэўнена, што беларускія жанчыны заўжды былі моцныя, але яны заўжды былі так занявераныя ў сябе, бо мужчыны часам сваім эга прасавалі нейкія амбіцыі і ўпэўненасць жанчын у сябе, але ж такая адбылася жаночая рэвалюцыя і ўнутраная эвалюцыя ў жанчынах, і ўжо не будзе у нас у Беларусі нейкіх жаночых рухаў за свае правы. Бо жанчыны нашы паказалі, што мы можам, што мы умеем, і насамрэч часам нават больш эфектыўныя, чым мужчыны. Святлана, у вас ёсць нейкія асабістыя чырвоныя лініі, які вы ніколі не перакрочыце, і ў тым ліку ў палітыцы? Вось, што заўсёды не, на што вы ніколі не дадзеце сваю згоду? Дайце мне прыклады.
Ну, прыклады, гэта як бы вашы, на што вы ніколі не згодзіцеся? Я не ведаю. Аддаць Беларусь Расіі ці калі будзе нейкая дылема, вось як бы вы паступілі? Ситуация складанага выбору, где пролягае ваш, не знаю, моральны арыентыр, палітычны? Слухайте, ну гэта, конечно, вельмі шырокае пытанне. Мы не можам так там нейкія чырвоныя лініі асабістыя правесці. Наша незалежнасць павінна быць недатыкальная. Мы, конечно, павінны быць незалежныя, і мы павінны самі выбіраць свой шлях. Ніхто не павінен нам дыктаваць, ці нам штурхацца ў еўразвяз, ці там нейкі альянс з Украінай асабіста. Да? Гэта павінен быць выбар людзей. Я думаю, што я не магу зрабіць подласць. Вось гэта тое, чаго ў мяне няма, і вось гэта моя, можа, чырвоная асабістая лінія. Ну, тады адразу пытанне вось пра вашага галоўнага апанента, который кранаецца і незалежнасці, і суверэнітэту. Калі б у вас была магчымасць задаць адно пытанне асабіста Лукашэнку, ці нешта сказаць яму, што б гэта было? Якія словы б яму зараз сказалі? Я думаю, што я... Ну, я не уявляю сабе, што я там з ім размаўляю, але б я сказала, што мне вельмі вас шкада, што вы за 30 год сваёй улады змаглі б збудаваць разам з людзьмі нармальную, эфектыўную краіну, але ж за вашых такіх персанальных амбіцый, вось гэтага высокага эга вы просто все тое, можа, што вы зрабілі для краіны, там, да, вы ўсё перакрэслілі. І ніхто пасля таго, як вы сыдзеце ў лепшы свет, ніхто вас не будзе памінаць добрым словам. А гэта, я думаю, што найвялікшая страта для любога чалавека. Для беларусаў усіх, я думаю, вельмі важна зараз заставацца годнымі, падтрымліваць адзін аднаго. У нас у студыі літаральна некалькі хвілінаў была Вольга Зазулінская, якая расказала цікавую гісторыю пра яблыкі, якія пабачыла ў нас на стале, што Сергей вельмі любіць яблыкі і папрасіў, каб былі ў офісе яблыкі. Ці у вас ёсць нейкая фішка, што ў Святланы Ціхановскай заўсёды павінна быць у офісе? Ну, я прашу сваю каманду, каб у офісе не было канфет. Бо так міма прайсці я проста не магу. Жанчыны мы павінны дбаць пра свае фігуры. А вось калі ёсць, ну я заўжды вазьму. То кажу, ну хавайце ад мяне. З глаз далой, з сэрца вон. А хто робіць ранішнюю каву альбо гарбату ў вашай сям'і? Вось зараз Сергей вярнуўся, напэўна, все памянялася, правда? Ці нейкія звычкі, ці сямейныя традыцыі засталіся нязменнымі? Ну, так сталася, што я каву не п'ю, але ж у Сергея ёсць свой рытуал. Ён не гатуе сабе каву там з чайніка, у яго ёсць турка, у яго ёсць газавая гарэлка дома, і ён там на сталешніцы, ну, амаль што гатуе сабе каву. Яна вельмі смачна пахне, але я не п'ю. Так вот. Вот так вот. А дзеці як рэагуюць зараз? Нягледзячы на то, што тата дзівіўся, бо бачу, што тата паўсюль, ці радуюцца, ці атрымаецца бавіць трошкі час і правесці яго вось усей сям'ёй? Стараемся мы праводзіць час разам. Я думаю, што так атрымліваецца, што я асобна з дзецьмі, Сергей асобна, бо мы ў розны час домой прыходзім. Ну, гэта такія вось моманты сямейныя, але ж, канешне, дзеці шчаслівыя, што і тата побач, і мама, калі мама ў дрэнным настроі, можна тату пайці пажаліцца, раней не было каму. Ну, это жарты, канешне, але ж, ну, такое утульнасць прыйшла ў дом. То бок, хто добры паліцэйскі у вас у хаце? Бо звычайна бацькі. Залежыць. Я ўсе гэтыя гады павінна была быць адначасова і добрым, і дрэнным, а тут уже можна на маці пайсці паскардзіць. Ну і што, у нас застаецца мала часу, таму што вы ўцякаеце на жаночы сняданак, які зараз будзе адбывацца ў рамках канферэнцыі «Новая Беларусь». Я, на жаль, не траплю, але там будзе вельмі шмат цудоўных жанчын, якіх мы будзем запрашаць у нашу студыю. Але запытаем вас, што для вас значыць быць беларускай для вас асабіста? Мы пытаем сёння ўсіх нашых гледачоў, гледачак і, канешне ж, вас запытаем. Ведаеце, гэта зноў жа пра трансфармацыю, бо да 20-го года я б нават не ведала, як адказаць на гэта пытанне, што значыць быць беларускай. Ну, жыць на тэрыторыі, да? Вось у цябе ў пашпарце беларуска напісана, вось гэта твая належнасць. Але пасля 20-го году прайшла такая трансфармацыя, што для цябе беларуска гэта гонар.
Гэта гонар быць часткай нацыі, якая сябе так годна праявіла і якая вось на працягу ўжо гэты год трымаецца разам і не дазволіла рэжыму перагарнуць старонку, і нават у цяжкія часы стараюцца дапамагаць адзін аднаму. І вось гэты гонар жыве ў мяне вельмі моцна. Не отпустим без бліца. А у мяне ёсць такое пытанне яшчэ да бліца. Я глядзеў каментары, і людзі таксама пытаюцца ў каментарах. Слухайце, а вот за гэта 5 гадоў ці быў момант, калі вы думалі, все, надоело, все, кидаю? Так, амаль кожны дзень. Амаль кожны дзень, і, ведаеце, гэтыя адчуванні былі вызваны не больш там стомленасцю ці там нейкімі там унутранымі сваркамі, а калі здараюцца цяжкія моманты з людзьмі, калі нехта памірае, ці мы даведваемся, што хтосьці ў цяжкім стане ў турме, ці там нейкая балючая гісторыя ў сем'ях, напрыклад, палітзняволеных. Вось гэта выбівае з калеі. І, канешне, гэта такі моцны інструмент рэжыму, каб ціснуць на беларусаў праз гэтыя эмоцыі. Тады здаецца, што ты проста гэтую болю не можаш вытрываць, і таму табе хочацца схавацца ад гэтага болю і больш у гэта не лезці, але ж ты разумееш, што гэта эмоцыя, ты бярэш сябе ў рукі і працягваеш з адказнасцю працаваць. Мы не будзем скончваць на негатыўныя эмоцыі, хочам скончыць на пазітыве. Правда, Анатолий, у нас ёсць пытанне падрыхтаванае? Ну, правда. Вот, ось у нас есть невеличкі бліц, які мы падрыхтавалі. Вельмі хацелася б даведацца. Дранікі з мукою ці без? Такі правакатыўнае пытанне. Это пытанне беларускай ідэнтычнасці, насамрэч. У іх там яшчэ ёсць глубокская ці гэта рагачоўская? У нас гатавала і бабуля, і маці моя з мукой, то з мукой. Халаднік на вадзе ці на кефіры? На кефіры толькі. Так, ну все-таки рагачоўская ці глубокская згушчонка? Слухайте, я згушчонку не ем, але я думаю, што тут яны не канкурэнты. Гэта ўжо такая цікавінка для беларусаў, каб было аб чым паспрачацца, абодве добрыя. І самае прыгожае месца ў Беларусі, на вашу думку, якое? Ваша месца сілы? Там, дзе я правяла дзяцінства, гэта вёска. А калі бы вы маглі перадаць свету адзін артефакт з беларускай культуры, што бы гэта было? Я памятаю, як вы падарылі карціну аўтарства Алеся Пушкіна у музей сучаснага мастацтва ў Антверпене. Гэта быў вельмі моцны сімвал, моцны пасыл. А што для вас асабіста? Вось самы моцны сімвал беларускай культуры, якая кажа пра нас усяму свету. Відаеце, што, зноў жа, я не хочу заўжды прывязвацца да 20-го году, але ж там былі такія моцныя сімвалы, якія пераадкрылі Беларусь увогуле для міру, і каб паказаць, што гэта было вельмі важнае сабыцце для Беларусі, то гэта была б Ева. Ева. Учора у нас акурат было пра Еву ў нашай праграме. Не магу не запытаць. У Варшаве учора было две вялікія беларускія падзеі. Канферэнцыя Новай Беларусі і канцэрт Макса Каржа. Напэўна, вы таксама чулі, все чулі. Ці вы асабіста слухаеце Макса Каржа, лічыце яго беларускім спеваком? Менавіта ён беларускі, але ж я не слухаю такую музыку. І мне было вельмі, я ўжо пачула, што там забіралі на ўваходзе сцягі. Такое сабе. Такое сабе ўражанне, але вельмі бы хацелася, каб вось тая вся моладзь, 60 000, якія сабраліся і прыехалі ў тым ліку з Беларусі, завітвалі і на іншыя мерапрыемствы і разумелі. Я хочу сказаць, учора на марше свабоды было досыць багата беларусаў. І сцяг велізарны неслі, і эмоцыі былі сапраўдныя, жывыя. І самае галоўнае, што ніхто нам не мяшаў гэтая нашу салідарнасць, нашу еднасць, нашу свабоду выказваць. Так, і тут трэба Польшчы падзякаваць, што яны дбалі пра нашу бяспеку, бо было шмат паведамленняў, што будуць нейкія правакацыі, і, канешне, тое, як нас тут прымаюць і стараюцца абяспечыць гэтую бяспеку, гэта вельмі ценна. Дякую вам вялікі, Святлана. Адпускаем вас. Столькі пытанняў хацелася б задаць. Просто вы не паверыце, столькі людзі пішуць. Вот, ловім на слове, будзем запрашаць. З намі была Святлана Ціхановская, нацыянальная лідарка, прэзідэнт электка. І спадзяёмся, што яшчэ не раз мы пабачым вас у нашай студыі. А зараз мы працягваем размаўляць з беларусамі сусвету.
За время учебы ты изучаешь различные виды спорта. В 5 классе, например, как только приходят классы, есть у них тоже скалолазание, да, чтобы уже класс вместе учился страховать, да, друг друга, доверять друг другу, чтобы кто-то стоит внизу вдвоем, держит тебя за веревках, а ты залазишь на высоту даже до 16 метров. Танцы. Приходит отдельно учительница тоже, это в 8 классе, это очень тяжело, это тинейджеры, да, они танцуют за ручки с мальчиками, это тоже такой момент, что надо свое стеснение преодолеть. Это мой очень-очень любимый коллега, один из самых любимых, потому что с ним у нас новый будет 5 класс, 5 Е. Классный руководитель мужчина и женщина, это очень хорошо, потому что некоторые ученики хотят больше с проблемами обращаться, может быть, к мужчине, другие хотят к женщине. Разный подход, кто-то строже, кто-то помягче. Вот мы обговариваем, я считаю, что это очень хорошая инициатива. Мои коллеги, особенно вот мой партнер Андреас по классу, если мне пишет иногда сообщения, то переводит через переводчик на белорусский, и уже на белорусском мне пишет, или какой-нибудь брелочек подарит Татьяна, или еще тортик испечет, такой БЧБ. Мы участвуем в программе Erasmus, кооперируем с разными школами, чтобы мы обменивались опытом. И вот написано, кто в каких странах из коллег побывал и что именно делал. Я ездила уже 2 раза в Италию, в Падову. Первый раз, вот как здесь, социально-эмоциональное обучение, и второй раз даже йога для учителей. Было классно на самом деле, потому что, конечно, вначале было даже как бы, думаешь, никому об этом не скажешь, на какой курс едешь, да, потому что как бы типа едешь в отпуск за деньги европейские. Но очень было интересно, потому что там приехало 13 учительниц из Исландии, потом было 2 учительницы из Австрии, 4 из Латвии, из Риги и 1 из Испании. Очень-очень-очень меня поддержал этот курс тоже 5 дней. Сябры, мы ведаем, што ваше абурэнне, што мы не задалі ўсіх вашых пытанняў, але мы стараліся адабраць тыя, якія ўчора, прынамсі, не прагучалі таксама на канферэнцыі. Светлана абяцала яшчэ прыйти, таму будем памятаць і трымаць за слово. Валера, я думаю, а зато пришел Валера, и Валере можете все задавать, что хотите. Да. Слухайте, я хотел сегодня отреагировать вот на комментарии, которые пишут нам у стримах. Одразу особное привитание это ботам и троллям. Вы якраз разгоняете эту трансляцию. Пишите поболее, пишите поболее. Да, пишите поболее. Самые головные комментарии на початку. От Шпарка Вожика, Валера дорога на шруселик пригожун. Это я не мог пропустить. Вожик я не понял. Вот тут я не понял. Чему только Валера? Вожик патріот питає, куди поділи Андрея. Ну, здравствуйте таємницю. Андрей з нами, але Андрей часом мусить спать. І ми дозволили йому сьогодні не прочинатися о 4 раніці. Дайте хлопцу буває і відпочити. На коржа сходити. Да. Андрей у нас, до речі, Добре, далі у нас є, ось на конт коржа, сьогодні шмат говорили, є у нас так само, є датычна каржа, не бачу сэнсу спрачацца наконт творчасці. Гэта пытанне асабістых поглядаў кожнага. Выступ 9 жніўня ў горадзе самай вялікай дыяспорай не выпадковасць, а па выніку як 5 год таму. А скажи, а пишут штосьці, што робіць беларусам беларускай? Вось на адказ на гэта І я пытанне. вось да гэта якраз хацеў перайсці і забраць свае словы назад. Все-таки, Аліна, ты настолькі круто вядзеш адначасова і эфір, яшчэ і падтрымліваеш дыялогі ў стрыме. Дзякуючы табе якраз людзі перайшлі ўрэшце на гэтую тэму. Напрыклад, і тут все можна записываць папросту сабе як памятку беларуса і беларускі. Моя беларускасць гэта памяць пра сваіх продкаў, захаванне сямейнай спадчыны. Менавіта з такіх частак складаецца ўсеагульная спадчына Беларусі. Ёсць таксама быць беларускай для мяне, гэта любіць сваю радзіму, любіць сваю мову, на якой я вельмі дрэнна размаўляю, але намагаюся. Культура, звычай, кухня беларуская. І такіх, ну, вельмі-вельмі шмат. Для мяне беларушчына бусел у полі, а навокал валошкі. Якія прыгожыя словы ў нас. Валошкі, спадарства, хата ў вёсцы, водар скошанай травы, блізкія людзі побач. Гэта Беларусь. І некая урбанізацыя гэта не зможа знішчыць.
Я еще литерально трошки как поспеть. Для меня Беларусь это история моего роду, моей семьи. Еще болоты журавинами клюкать жураву, які отлетают у выры. Аж сердце щемить. И ждешь. Вот, самый главный. И он не самый опошний, але самый главный. Быть белорусом и белорусской. Это коли веришь, можешь и переможешь. Валер, а для тебя особисто? Быть белорусом – это особистый выбор. Это не попросту народиться ў Беларусі, гэта асабісты выбар. Шлях да Беларусі у кожнай з нас ён свой, як доўгая дарога дадому Васіля Быкова. І мне гэта вельмі падабаецца, што каб быць беларусам, трэба яшчэ асэнсаваць і штосьці вырасці самому сабе, самой сабе у сваіх вачах. А для мяне падаецца, што быць беларусам беларускай гэта перадаваць нашу беларускасць наступнаму пакаленню. А мы зараз паглядзім, што мы перададзім далей у нашу наступную гадзіну раніцы. Даведаемся ўсю праўду пра журналістаў-расследавальнікаў у размове з нашай госцяй. Працягваем гонкі на трактарах і зладзім на Вельскія горы разам з падляшскімі вакацыямі. Даведаемся, якая краіна нагадвае Браслаўшчыну, але з пальмамі і пляжамі. Ці нас падманваюць палітыкі, як намі маніпулююць, пагутарым з нашай госцяй. Паглядзім на тэхналагічныя навінкі, што знайшла Вольга Старасціна. Ну і вядома, мы нагадваем, што мы чакаем вашых каментараў. Колькі б вы не пісалі, нам еще мала, пішыце, нам вельмі цікава, і мы прывозім гэтае потом каментары сюды ў эфір. Ну а сёння мы пытаем пра беларускасць, што для вас значыць быць беларусам, быць беларускай. І, конечно ж, ваши адказы мы вельмі чакаем у каментарах под нашай трансляцыяй на Ютубе. Мы абавязкова Валера адсочыва і все раскажа нам. А пакуль мы паглядзім, дзе шукаюць свае карані беларусы падляшшы і нашай вядоўцы падляшскіх вакацый. І што, мы на гэтым далей едзем? Так, на гэтым, у цэнтры Бельска. Ну, то едь, я пишу, наверное. Не, давай. Не-не-не. Владимирович, добрый трактор. А у тебя есть правы кабинкировать? Ось, мы у студеводок. Я Илья Фионик. И мы едем в Бельск. У центр города. Центр. Вось гэта гора Бельская. Як ты бачыла, tutaj усё пласкае у нас. Так што нават такая гора позволяе нам бачыць увесь Бельск. No? Высоко. Так. Высоко. Ale давай я тобі раскажу про Бельск lepiej. Давай, siedzimy. Давай. Bielsk, starynne miejsce, słuchaj. Z XII стагоддзя, можна сказаць, першыя запіскі пра Бельск. Так што гэта вельмі даўно таму. А мы tutaj на гаре Замковай, дзе калісьці быў замак. Але замак зрабілі з дрэвна. То бок мы зараз сядзім там, дзе магла сядзець нейкая каралеўна. Ой, так. А сам Бельск гэта горад, гэта не мястэчка, не вёска, а самыя гарадскія правілы запісаныя ў 15 стагоддзі. Так што гэта 15 стагоддзі? Таксама даўным-даўно. Гэта дарослы ўжо горад, чуеш? Бельск гэта горад 50-50. А чом? Бо тут толькі само касцёлаў, што церкві, толькі сама беларусаў, што палякаў, праваслаўных, што католікаў. Добра, можа пакажаш, дзе ты тут вучыўся, ці... Ну то давай до школы. Погнали! Ну што, тут же недзе твоя школа блізка, да? Ну так. Рассказывай, под якім дубом пілі. Я не знаю, ці я можу такія... Я скажу так. Мы вырежем гэта, давай так. У гэтым парке мы тут заняткі фізкультуры мелі, і на горцы, і тут, так. Так што гэты парк спалучаны так са школай і ліцэем. Так ты хіба прагуляў тут больш за 10 урокаў? Ой, так. На беларускую мову трохі прагульваў, да? Ну не, беларускую мову то... Да. На кожную хадзіну. Не чуеш? Чую, конечно. О, а ты тут морозіва ел? Ой, так, найлепшае ў Бельску. А ну? Бачыш, 35 гадоў ужо робят мороженые. То знаюцца на гэта. Гэта даўжэй, чым мы з тобой живем. Ну так.
Dzień dobry. My błękitnego chcemy loda, czyli smurfowego chyba, tak? Smurfy błękitne. Да, Так. чтоб гэта не было. Jedna gałka, tak. Błękitny, Дякуй. chorzy. Блін, блакитний колір. Ніде я його бачила у нашій програмі. Niepotrzebny mi już kilof, bo znalazłem skarb. I choć siedzimy pod drzewami, nie ma dzikich kart. Ja będę hrabiał, a ty bądź Mario Wilczur. To miasto twego taty, a na herbie nadal gratur. Kurde, ale było fajnie. Dziś oślepia słońca blask. Kurde, ale było fajnie. Дарагія сябры, вось мы вяртаемся з Падляша адразу на канапы раніцы з Белсатам. Да, ну я хочу сказать, что для меня великая радость, что белорусы сегодня есть по всем свете, потому что где бы не з'являлися белорусы, они там не сядят сидимо, а яны інтэгруюцца ў культуру грамадства, куды прыехалі, і нясуць сваё святло, сваю беларушчыну. Таму сёння наша пытанне, вось, што для вас быць беларусам, быць беларускай, яно не просто так, яно для таго, каб мы добра разумелі сваю ідэнтычнасць. Беларусі ёсць у Гамбургу, як мы сёння бачылі, Беларусі ёсць на Падляшшы, і вось наша сённяшняя госця таксама далёка, таму мы размаўляць будзем онлайн. Тацяна Шуркевич, журналістка, адна з тых, хто рабіў расследаванне пра то, як расійскіх школьнікаў уцягваюць у ваенныя праекты. І менавіта пра гэта расследаванне мы цяпер пагаворым. Вітаем, Тацяна. Тацяна, прывітанне. Здравствуйте, доброе утро. Спасибо за приглашение. Тацяна, вось мы сёння ўсіх нашых гледачоў, гледачак пытаем, што значыць быць беларусам, таму і вас запытаем на пачатку, а потым пра вельмі цікавае, сапраўды, нават шакавальнае даследаванне, якое вы зрабілі з вашымі калегамі. Што для вас асабіста азначае быць беларусам, нават калі вы зараз знаходзіцеся досыць далёка ад нашай радзімы ў Лондоне, вось, але тым не менш працягваеце у тым ліку і беларускую справу? Да, хороший вопрос, на самом деле, особенно учитывая, что вчера было 9 августа. Наверное, для меня быть белорусской — это значит вспоминать о своем доме каждый день. Мне кажется, что после 2020 года у меня не было ни дня, когда я не думала о Минске, когда я не думала о своей кошке белорусской. Поэтому, да, вот что-то такое. И, конечно же, даже если ты находишься далеко, рассказывать людям, с которыми ты живешь рядом, о том, откуда ты, вспоминать постоянно о Беларуси, говорить о том, какие у нас чудесные люди и сколько всего чудесного они могут делать. Наверное, вот это для меня самое главное. Таня, вось у ліпені вы апублікавалі вялізнае расследаванне з інсайдерам пра тыя самыя гульнявыя платформы і гурткі для падлеткаў з Расіі, которые фактычна уцягваюць гэтых падлеткаў распрацоўку ваенных тэхналогіяў. Як вы выйшлі на гэтую тэму, раскажыце, галаска? Да, на самом деле я занималась другой темой, когда я случайно увидела на ноутбуке одного из подростков видео стикер «Большие вызовы». И я поняла, что вообще ничего об этом не знаю, и решила погуглить. И когда я погуглила и зашла на сайт этого конкурса, оказалось, что это конкурс, который предлагает школьникам решать такие технологические задачи, а сами эти технологические задачи школьникам дают компании, которые напрямую связаны с российским Минобороны или находятся под санкциями. И после этого я решила, что да, происходит что-то странное, потому что сами формулировки этих заданий, но они уже очень напоминали какие-то задачи двойного назначения. При этом школьникам нужно было разработать реальные прототипы ракет с водным стартом или реальные дроны, которые могут что-то сбрасывать. И потом, когда я начала этим заниматься, да, оказалось, что мои догадки были верны, и сами школьники подтвердили мне, что перед началом конкурсов им говорят, чтобы они не рассказывали о том, что это задачи двойного назначения, и на самом деле им просто запрещают упоминать, что это все создано для чего-то вот такого. Тацяна, вось у вашым расследаванні гаворка ідзе не толькі пра тое, што дзеці штосьці там рабілі, былі нейкія гурткі паводле інтарэсаў, а пра цэлую сістэму адбору, заахвочвання і злучэння ў нейкія ваенныя задачы. Распавядзіце,
як працуе гэтая сістэма ў Расіі і як вцягваюць вось гэтых таленавітых, ну трэба прызнаць, што таленавітых дзяцей у гэтай страшную машыну ваенную, якая зараз раскручаная ў Расіі. Да, на самом деле дети, которых во все это приглашают, они действительно очень умные. Школьники, с которыми мне удалось поговорить, это ребята, которые уже продают свою технику, в том числе военным, и они конструируют реально работающие дроны. И эти дроны, они, в общем, настолько эффективны, что, собственно, по этой причине к ним обращаются военные. И, к сожалению, да, это происходит с ребятами самого маленького возраста, с 7 лет. И в этом возрасте все, что они начинают делать, это участвовать в таких играх, которые они должны скачать себе на ноутбук. И в этих играх они должны играть медведями, которые защищают киберпланету и кибермед от кибернасекомых. Но на самом деле, делая все это, играя в такие игры, они просто повышают, разрабатывают какие-то свои навыки управления дронами. И потом они могут эти дроны программировать и так далее, и так далее. И после этого талантливые школьники, у которых есть очень много достижений в таких подобных, как сказать, дигитальных инициативах, они приглашаются на реальные кружки, на реальные конкурсы, о которых я упомянула, отвечая на ваш предыдущий вопрос. И уже после этого самых талантливых школьников, которые на этих конкурсах показывают, что они могут делать очень-очень классные и полезные для России вещи, с ними заключают контракты, их приглашают также тайно в лаборатории, которые занимаются именно созданием военной техники. Об этом им тоже запрещают рассказывать. И таким образом школьники, обычные школьники с 13 лет, вот парень рассказал, что он в 13 лет обучал российских военных управлению дронами и собирал дроны для так называемой СВО. Все эти школьники являются втянутыми в военные преступления, они собирают настоящее оружие, и все это идет туда прямо для войны в Украине. Ну и позже все эти школьники становятся работниками тех самых заводов и компаний, которые производят это оружие. Поэтому, да, к сожалению, вся эта система работает с очень маленького детского возраста, и вот так вот она развивается. И это мне тоже подтвердил замминистра образования российского. С ним мне тоже удалось поговорить под прикрытием, и он, в принципе, очень всем этим гордится. Так что, да, к сожалению, это работающая и масштабная система. Я вас слухаю і не ведаю, чаму больш здзіўляюся, таму што дзеці з 7 гадоў удзельнічаюць у гэтых праектах. Ці вось гэта такая гейміфікацыя скрытая, і яны нават не заўважаюць, што займаюцца сур'ёзнымі рэчамі. Гучыць як сюжэт з чорнага люстэрка. Таня, а ці ёсць нешта падобнае ў Беларусі? На самом деле я не занималась глубоко белорусской темой. Естественно, я обращала внимание, если встречала какие-то странные детали, но мой фокус был направлен именно на российских школьников. Все, что я могу сказать, я видела, что белорусские школьники участвовали в подобных конкурсах. По-моему, они даже что-то там выигрывали. И в том числе компании, которые являются партнерами подобных конкурсов, они тоже из Беларуси. Было несколько компаний, но здесь нужно сказать, что у этих конкурсов разные направления, поэтому эти компании поддерживали какие-то другие направления. Возможно, эти направления и не были связаны никак с военно-промышленным сектором. Поэтому, да, в принципе, к участию в этих конкурсах приглашают детей из стран СНГ, так что они вот так вот расширяют свою территорию, скажем так, Россия расширяет свою территорию, к сожалению, не только физически, но и вот так дигитально, приглашая самых умных детей, которые могут создавать оружие, к участию вот в таких инициативах. Поэтому я, конечно же, не удивлюсь, если я увижу, что белорусские школьники начинают принимать в этом активное участие, потому что, почему бы и нет? Кажется, для России нет совершенно никаких границ, так что она будет использовать все возможности, чтобы выиграть войну.
Тацяна, падлеткі вярбуюцца ў гэтыя праекты праз розныя гульні, хакатоны, алімпіяды. Прытым іх многія бацькі, самыя дзеці, напэўна, не разумеюць самой мэты і маштабу таго, што адбываецца. Вось вы, калі вывучылі всю гэтую сістэму, якія парады можаце даць бацькам, на што звярнуць увагу, вось калі вашы дзеці пачынаюць цікавіцца такімі пэўнымі рэчамі, каб яны раптам не трапілі вось у такую пастку, скажам шчыра. Честно говоря, мне сложно давать какие-то советы. Наверное, если мы говорим о белорусских родителях, с ними будет как-то попроще. Мне кажется, наши люди больше обращают внимание на такие подобные очень странные вещи, и если они откроют задания в каких-то конкурсах, где, ну, в общем, формулировка явно напоминает какое-то двойное назначение, если не явно военное, мне кажется, что родители на это точно обращают внимание и подумают, стоит ли отдавать ребенка в такие конкурсы, как вообще какая у них цель. Поэтому, честно говоря, насчет Беларуси я более спокойна. А если говорить о России, то там, конечно, ситуация намного более грустная, потому что и сами дети гордятся тем, что они делают, что они могут разрабатывать что-то для войны в Украине. Для них это такой предмет гордости. Да и сами родители, они, ну, в принципе, их это может не особо волновать. Несколько организаторов сказали мне, что вот конкурсы так вуалируются, потому что вопросы могут быть именно от родителей или от взрослых членов жюри. Но на самом деле после разговоров мне сложилось впечатление, что все прекрасно понимают и, ну, как бы забивают на это и говорят, что, ну, а что делать? Мы вот помогаем детям как-то развиваться. Ну, да. Есть там какие-то задания, результаты которых потом идут на СВО. Ну, что поделать? Так что, мне кажется, это самое грустное, что вовлечение детей во всю эту схему уже является чем-то само собой разумеющимся и никого не удивляет. Тацяна, вот вельмі цікава мне, з чаго пачынаюцца такія расследаванні, як вы выбіраеце тэмы, не ведаю, тому що, ну, ваша гісторыя гучыць просто як казачная, але ж гэта ўсё факты, которые трэба было сабраць. Ну і калі не сакрэт, над чым цяпер працуеце? Да, секрет, на самом деле, но осталось ждать не так долго. У меня должно выйти расследование, которое касается в том числе и Беларуси, и России, но оно не связано напрямую с детской темой, поэтому вот ограничусь таким небольшим спойлером. И что касается работы над подобными темами, все достаточно просто. Мне кажется, если ты журналист-расследователь, ты просто обращаешь внимание на какие-то очень маленькие детали, из которых потом вырастает что-то большое. И поэтому это какой-то самый важный хак — смотреть туда, куда обычно не смотрят обычные люди, потому что они не могут представить подобные ужасы. Но, к сожалению, спустя много лет в белорусской журналистике я понимаю, кто такой Путин, я понимаю, кто такой Лукашенко, поэтому я смотрю туда, где история может звучать действительно сказочной, но, к сожалению, мы живем в реальности, где мы должны считаться с решениями людей, которые не боятся совершать вот такие преступления. Поэтому, да, обращать внимание на детали, наверное, кооперироваться с людьми, которые также обращают внимание на детали. И тогда может получиться какая-то громкая и, надеюсь, важная история. Тацяна, дзякуй вялікі. Мы разумеем, наколькі важная і складаная справа і праца журналістаў-расследавальнікаў. Таму поспехаў вам, усяго добрага. Чакаем новых расследаванняў. Тацяна Шуркевіч, журналістка, была з намі на сувязі з Лондану. Ну а што, мы хочам нагадаць, што свет жыве і не толькі страшныя рэчы там адбываюцца. Хорошая там рэч адбываецца. Напрыклад, доказы ёсць вясёлыя, цікавыя у падарожжах Александра Гойшыка. Глядзім разам. Можаце ўявіць сабе сапраўдную Браслаўшчыну, але з пальмамі і на супрацьлеглым баку планеты. Ведаеце краіну, якая ў сусветнай свядомасці асацыюецца са злодзеямі так жа, як наша Беларусь з адным вусатым самазванцам. Ну што, здагадаліся, пра якую краіну гаворка? Hasta la vista, baby. No escucha. Que se vaya.
Como yo lo hago y suena fine. Ella está a dieta y toma Águila Light. Ella parece una abogada, de esas que se casan contigo. La buena pa' mi hermano que graba, yo aquí escucho. Claro. Yo sin sin pasarla. Прывітанне, сябры. Я Саша Гойшык, і мы працягваем вандраваць вакол свету на раніцы з Белсатам. Сёння мы перанесемся ў Калумбію. Для многіх гэта краіна Пабло Эскабара, якая пражыла цяжкія часы сапраўднай вайны з самым магутным злачынцам усіх часоў. Але сёння Калумбія выбірае шлях міру, адукацыі і культуры. Горад Эскабара Медеін калісьці лічыўся самым небяспечным у свеце, а цяпер гэта адзін з найбольш інавацыйных гарадоў Лацінскай Амерыкі. Колішнія бандыцкія кварталы сталі арт-раёнамі, а канатныя дарогі вязуць турыстаў у непрыступныя раней месцы. Непадалёк казачныя азёры Гуатапы, якія так нагадалі мне нашу браслаўшчыну, што я не мог паверыць. Беларускія матывы тут паўсюль, трэба толькі ўмець глядзець. Прыляцеўшы з Панамы, я забраў свой скутер з грузавога тэрмінала і зноў ірвануў дарогу. Сюды ж прыляцела і моя украінская дзяўчына з Гватэмалы. Мы правялі разам 2 казачных тыдні на карыбскім узбярэжжы. Каланіяльная прыгажуня Картахена, маляўнічы архіпелаг Сан-Андрэас, сонца, мора, рай. Але ў гэтай ідылі ёсць і адваротны бок. А 18-е паліцыя закрывае пляжы і настойліва раіць ісці дадому, бо ўвечары паліцыянты больш не гарантуюць вашу бяспеку. Як у Калумбіі замыкаюць пляжы. Не положено после 6, не положено. Гэта табе не Коста-Рика. Майго сябра абрабавалі проста ў цэнтры сталіцы. Мне ж двойчы раілі вярнуцца не з таго раёна. У Багаце, дарэчы, я паспрабаваў папускаць свае мыльныя бурбалкі, і ў адрозненне ад Мексікі паліцыя тут нават не перашкаджала. Праўда, мой капелюш накінулі зусім драбязу, бо людзі тут жывуць небагата. За 1,5 часа мыльных пузырей получилась такая вот шляпа. Это примерно 32 тысячи местных песо. Сколько это? 8,18. Але усмешкі шчырыя, і гэта важней за манеты. Свой скутер я пакінуў гаражы ў знаёмых, а сам паляцеў скараць Амазонку, маю даўнюю мару. 6 дзён праз самы гушчар бразільскіх джунгляў. Падрабязней пра мае калумбійскія прыгоды чытайце на нашым сайце belsat.eu і заставайцеся на раніцы з Белсатам. Вітаем тых, хто нас глядзіць у гэтую нядзельную раніцу. І гэта, канешне ж, раніца з Белсатам, і побач з намі ўжо на нашай канапе заняла месца у нас сёння чароўная чарада цудоўных беларусак. Паліталагіня, блогерка Аліна Харысава. Вітаем цябе сардэчна. Вітаю, дзякуй за запрашэнне. Аліначка, прывітанне, даражэнькая. А запрасілі мы яе, каб паразмаўляць на такую непростую, а вельмі цікавую тэму. Як намі маніпулююць палітыкі? Ці сапраўды маніпулююць, як яны гэта робяць, свядома ці несвядома. І вось давай пачнем з таго, можа, якія прыклады свежыя маем такіх вось літаральных маніпуляцый, на якіх мы можам вось далей пастроіць нашу размову? Канешне, ёсць прыклады. Увогуле тут трэба падзяліць яшчэ на аўтарытарныя, напрыклад, прыклады і дэмакратычных палітыкаў. Але маніпулююць усе, і аўтарытарныя, і дэмакратычныя. Ну, канешне, таму што трэба будаваць вобраз, які будзе прыцягваць увагу, які будзе направляць тваіх выбаршчыкаў галасаваць за пэўныя рэчы. Напрыклад, у амерыканскай палітыкі праслежваецца такая рэч, што палітыкі яны абіраюць вельмі лёгкую, вельмі простую мову, асабліва гэта прыкмета Дональда Трампа, калі ён апелюе вельмі лёгкімі словамі, ён ніколі не прыбягае да нейкіх складаных тэрмінаў. І таксама для мяне было цікава вось адной з такіх паглыбленых маіх аналізаў. Гэта была выбарчая кампанія ў Нямецчыне, зімой адбыліся выбары, і вось там я вельмі моцна так аналізавала, як яны будуюць сваю медыакампанію. Вельмі крутая была медыакампанія, напрыклад, выбудавана ў Роберта Хабека ад зялёных кандыдата на пасаду канцлера. І вось, напрыклад, там вельмі крута праслежваецца, як ён персанальнае спалучае з палітычным. У яго маглі пытаць там,
Бліц. Якую каву вы п'еце? З малаком ці без? І ён кажа, з малаком. Наступнае пытанне. А чаму кошты на малако такія вялікія? Ён пачынае тлумачыць, што вось вайна, у нас інфляцыя і так далей. То бок гэта па сутнасці маніпуляцыя тым, што людзі прыцягваюцца да нейкай персанальнай гісторыі, таму што заўсёды прагляды больш пра персанальнае, але пасля ты ім вось так інтэгруеш палітычнае. І таксама у яго... Так, можа, это не маніпуляцыя, это просто спроба прыцягнуць гледача. Гэта спроба прыцягнуць гледача, але гэта ж можна і назваць маніпуляцыя таксама. То бок маніпуляцыі не заўсёды дрэнныя. Ёсць таксама цікавы прыклад, які я заўважыла, што, напрыклад, здымаюць зараз палітыкі вельмі такія падвіжныя відэа. То бок да іх падыходзяць і здымаюць, і камера яшчэ трасецца так. І гэта эфект, які даследавалі маркетолагі. Апынулася так, што гэта создае такое ўражанне, што гэта бэкстейдж, які раней здымалі ў фільмах. То бок вось фільм, ён здымаецца статычна, а бэкстейдж вось ходзіць чалавек і здымае. То бок гэта больш шчырая інфармацыя, гэта штосьці па-за вось гэтым публічным вобразам, па-за сцэнарамі. І людзі больш прыцягваюць, гэта больш прыцягвае ўвагі людзей і больш даверу. Слухай, ну а якія метады ўвогуле маніпуляцыі самыя эфектыўныя? Вот раскажы, што-то я зацікавіўся. Ну тут таксама трэба падзяляць, напрыклад, прапагандысцкія метады маніпуляцыі і вось тыпу звычайныя. Звычайна гэта вось паказваць сваю персанальнасць, гэта рабіць зараз, напрыклад, свой контент віральным, таму што сёння палітыкі не столькі борюцца адно з адным, яны больш борюцца з алгарытмамі тыктоку і інстаграму, таму што гэта тое, што сёння надае вось гэтую вялікую колькасць галасоў для гэтых палітыкаў. А таксама ёсць метады прапаганды, калі мы там падзяляем на сваіх і чужых, калі мы апелюем да нейкіх вельмі такіх базавых рэчаў, як бяспека, як эканоміка. І гэта такія рэчы, якімі можна вельмі лёгка адцягнуць увагу ад нейкіх асноўных праблемаў, і гэтым карыстаюцца насамрэч людзі і ў аўтарытарных рэжымах, і ў дэмакратычных, калі ад нейкіх пэўных тэмаў яны хочуць адцягнуць увагу, і тады яны апелююць да вось эканомікі, да бяспекі, і гэта чаму у выбарчых кампаніях паўсюль можна сустрэць вось гэтыя словы там пра міграцыю, пра заробкі, таму што гэта самае лёгкае, што можа прыцягнуць, што можа выклікаць эмоцыі ў людзей. А эмоцыі гэта галоўнае для таго, каб людзей мабілізаваць, галасаваць. Мы разумеем, што зараз соцсеткі гэта самая моцная зброя ў палітычнай камунікацыі. Фактычна там вось гэты батл і разыгрываецца. Я памятаю, калі мой сын падлетак вярнуўся з Злучаных Штатаў, тады быў разгар кампаніі Трампа прэзідэнцкай. Ён прыехаў з Амерыкі, таму што алгарытмы TikTok яму падкідвалі ўвесь час відэа пра Трампа, і ён прыехаў зацятым трампістам. Я была, скажу вам, як маці, трохі в шоку ад таго, як хутка гэта адбываецца. Як сацыяльныя сеткі, як вось гэтыя алгарытмы падкручваюць і як палітыкі супрацоўнічаюць агулам з сацыяльнымі сеткамі. Супрацоўнічаюць у выглядзе менавіта з кампаніямі? Так. Ну, такой супрацы не тое, каб шмат у самымі кампаніямі, якія соцсеткі прадуцыруюць, але праблема ў тым, што зараз усе хвалююцца, там, і не толькі палітыкі, і даследчыкі, і так далей, што вельмі радыкалізуецца супольніцтва. То бок алгарытмы падкідваюць табе яшчэ больш радыкальную інфармацыю. І калі ты быў там лёгка левых поглядаў, то ты вельмі хутка радыкалізуешся да левых поглядаў. І сутнасць у тым, што соцсеткі, у адрозненні ад традыцыйных медыа, у іх няма ліміту напаўнення. То бок ты заўсёды можаш патрапіць у больш глыбокую дыру і радыкалізавацца яшчэ больш і больш. І вось гэта праблема соцсетак, праблема нашага сусвета, таму што з-за таго, што штучны інтэлект развіваецца, і з-за таго, што гэта выгадна для кампаній, якія прадуцыруюць гэтыя соцсеткі, таму што яны ўцягваюць сваіх гледачоў, яны выклікаюць вось гэтыя больш радыкальныя навіны, больш эмоцый, то бок гледачі яны хочуць больш часу праводзіць у гэтых соцсетках, і гэта выгадна. І зараз, напрыклад, некаторыя краіны, яны разважаюць аб тым, як кантраляваць выкарыстанне штучнага інтэлекту і вось гэтых алгарытмаў для кампаній, таму што, ну, зразумела, яны будуць працаваць заўсёды на сваю карысць, каб, ну, фінансавую карысць атрымаць. І таму трэба кантраляваць вось гэтую радыкалізацыю, таму што мы не ведаем, якія наступствы могуць быць. А мы ўжо зараз бачым, калі гэта выкарыстоўваецца толькі некалькі год, што наступствы могуць быць вельмі страшнымі. Ну, памятаем выбары ў Румыніі, як мінімум, як такі вельмі наглядны прыклад. Я вспомніў аднаго вельмі паспяховага ў сваёй дзейнасці, але злога генія прапаганды, который казаў, што вось чым нахабней хлусня, тым лягчэй людзі ў яе вераць.
тут можна пагаджацца, не пагаджацца, але вот палітык салгаў, здаецца, ўсім відавочна хлусня, а людзі працягваюць яму верыць. Чаму? Таму што ёсць такая з'ява, як confirmation bias. Гэта значыць, што людзі, калі яны чуюць нешта, што супярэчыць іх поглядам, яны спрабуюць проста закрыць на гэта вочы, таму што гэта іх выбівае з іх прывычнай рамкі, якой яны мыслілі. Ой, гэтага не было, я не... Так, таму што гэта проста як выбівае землю з-пад тваіх ног, што вось у цябе былі нейкія погляды, а тут табе вось прыйшлі факты, што гэта не так. І ты спрабуеш усімі магчымымі спосабамі даказаць людзям ці даказаць сабе ўнутры, што гэта неправда. І ты пачынаеш верыць там нават у канспіралогію і так далей. Вось гэта вельмі лёгка зрабіць. І сапраўды, калі неправду паўтараюць вельмі шмат разоў, гэта яшчэ Геббельс сказаў, што... Я яго цытаваў. Ну, вось так. Што людзі пачынаюць верыць, гэта становіцца праўдай. То бок мы разумеем, што нас заліваюць рознымі маніпуляцыямі, хлуснямі і неправдамі, розныя тиктокі, рілсы, відэах і так далей. Як зразумець, што на цябе неяк негатыўна ўплываюць? Як вось адчытваць гэтыя сігналы, маркеры ці ёсць нейкія, якія кажуць, што увага, тут схаваная маніпуляцыя? Я б параіла проста адсочваць, якія гэта эмоцыі выклікае, і глядзець, што менавіта выклікае гэтыя эмоцыі. То бок, магчыма, гэта тэма, чаму яна была абраная, ці гэта сапраўды сёння на павестцы дня, ці мяне адцягваюць, маю увагу адцягваюць. І таксама рабіць факт-чекінг, таму што звычайна людзі гэта не робяць, але трэба ставіць усё пад пытанне, усю інфармацыю, якую мы атрымліваем, і таксама, каб проста не трапляць вось у гэтую глыбіню радыкалізацыі, я б параіла проста размаўляць з людзьмі вакол, і з тымі, хто не прытрымліваецца тых же самых поглядаў. Я, напрыклад, люблю паглядзець там прапаганду і так далей. Не толькі каб там не для таго, каб пераняць іх нейкія тэзы ці падумаць, ну, напэўна, яны правыя, але таксама паглядзець, чаму людзі ў гэта веряць і з кім мне патрэбна размаўляць, у што яны веряць і чаму, для якіх эмоцый апелююць. То бок выходзіць са сваёй вось гэтай бурбалкі інфармацыйнай і глядзець на тое, чым мысліць свет, чым мысляць астатнія людзі, іншыя людзі і чаму яны гэта робяць. Я вот разумею, што такой эфектыўнай методыкай абароны вось ад прапаганды, маніпуляцыі з'яўляецца крытычнае мышленне. Я ведаю, але як вось гэта крытычнае мышленне ў сабе культываваць, і самае галоўнае, ці ёсць сэнс, ну, як бы пераконваць тых людзей, которые ўжо паддаюцца маніпуляцыі, што хоць вамі маніпулююць? Вось такое двойное пытанне. Пераконваць і станавіцца як над імі, гэта вельмі дрэнная стратэгія, таму што, зноў жа такі, confirmation bias, яны пачнуць проста абараняцца, закрывацца і не захочуць з вамі размаўляць нават на нейкія персанальныя тэмы пасля гэтага. Ёсць таксама там перамоўныя нейкія стратэгіі з такімі людзьмі. То бок можна задаваць ім адчыненыя пытанні, як у стылі Сакрата, што а чаму ты ў гэта верыш? А чаму яны зрабілі так? А як ты лічыш, чаму гэты чалавек так? Вельмі часта нанімаюць адказаў на гэтыя пытанні. Каб яны задумваліся, да? Так, конечно. Гэта ёсць тое самае крытычнае мышленне. Так, магчыма, яны не адкажуць вам, але яны будуць пракручваць гэтае пытанне. А чаму я так от? Так, і гэта можа іх навесці на свае ж нейкія памылкі лагічныя, на вось гэты кагнітыўны дысананс, што ага, а магчыма, я і не быў правы, магчыма, мной маніпулююць. Таксама не трэба націскаць на гэтых людзей, калі вы бачыце, што гэта той чалавек, з кім, ну, увогуле нельга яго пераканаць, то лепш не націскаць, лепш проста перанакіраваць сваю увагу на тых, хто хоча з вамі размаўляць і з кім можна нейкага кансэнсуса знайсці. І таксама трэба шукаць нейкія кропкі спалучэння, дзе ў вас ёсць агульныя моманты. То бок не пачынаць са спрэчак, а казаць, што вось я таксама хачу добрага, вось там, я не ведаю, для сваёй краіны. Я таксама хачу, каб там былі добрыя заробкі. І вось я з маімі поглядамі лічу так і так. А чаму ты лічыш інакш? То бок знаходзіць кропкі спалучэння, каб вас не ўспрымалі як ворага ў першую чаргу. Карацей, крытычнае мысленне і медыалітараcy – гэта зараз самыя галоўныя навыкі, якія патрэбныя ўсім. Я ведаю, што ў Фінляндыі, дзе гэта ўкаранено яшчэ ў пачатковую школу, і дзеці ад дзяцінства вучацца адрозніваць праўду ад хлусні, бачыць маніпуляцыі, і потым, вырастаючы дарослымі, яны проста гэты навык ужо маюць у сабе, а мы, якія не вучыліся гэтаму ў школе, мусім зараз выбудоўваць ужо дарослымі. Так, я, дарэчы, вось я на гэтае пытанне адкажу і трошкі сябе выпраўлю. У
мінулым пытанні, што супрацоўніцтва з соседкамі, оно вядзецца просто гледзячы, якая краіна. Напрыклад, калі мы кажам там пра нейкае ўКантакце, то зразумела, што яно фільтруецца цалкам. Ці там нейкія соседкі, іх уладальнікі могуць таксама супрацоўнічаць з палітыкамі і там выдаляць пэўныя рэчы. Але вось, да наступнага пытання, што я лічу, што трэба уводзіць вось гэтую медыалітарэсі як прадмет у школе. Ёсць краіны, якія зараз ужо забараняюць падлеткам выкарыстоўваць соцсеткі. Напрыклад, у Аўстраліі, падаецца, да 16 год там хочуць забараніць. І я лічу, што гэта зусім непрымальная рэч, таму што яны пасля, калі яны ўжо ва ўзрослым узросце туды патрапляюць у гэты сусвет соцсетак, то яны не будуць ведаць, як адрозніваць хлусню ад праўды і так далей. І таму патрэбна наадварот вучыць дзяцей, падлеткаў, як выкарыстоўваць, як адрозніваць хлусню ад праўды і вось уводзіць такія прадметы ў школе. Вось, дарэчы, гэта мае метады. У мяне якраз там багата дома падлеткаў, і я не забараняю соцсеткі, я проста ім тлумачу, як адрозніваць хлусню ад праўды. З намі была Аліна Харысава, паліталагіня, блогерка і проста вельмі прыемны чалавек і адукаваны. Які разбіраецца ў хлусні і маніпуляцыях. Медыалітраслі, да? Медыалітраслі. Вось, але тэхналогіі гэта не заўсёды зло, і мы, канешне ж, пра гэта ведаем, а навінкі, якія заўсёды на карысць чалавеку, распавядзе, канешне, Вольга Старасціна. А зараз зазірнём у падводны свет. Як вядома, 75% паверхні нашай планеты – гэта вада. Пры гэтым мы вельмі мала ведаем пра акіяны. Але цяпер магчыма даследаваць іх без апускання на небяспечную для чалавека глыбіню. Гэта робіць робатны рэц. Даследнікі са Стэнфардскага універсітэту прэзентавалі Ocean One K, гуманоіднага падводнага робата, які можа апускацца на глыбіню да 1000 метраў і перадаваць адчуванне дотыку чалавеку, які кіруе ім здалёк. Людзі-нырцы могуць апускацца на глыбіню да 60 метраў, а гэты робат на 1000 метраў. Але нават на такой глыбіні ён злучаецца з чалавекам, які сядзіць у чоўне праз тактыльную прыладу, каб чалавек адчуваў тое, да чаго дакранаецца робат пад вадою. Ocean One K мае рукі і пальцы, здольныя асцярожна трымаць делікатныя прадметы і можа збіраць пробы для марскіх біёлагаў. Ён ужо даставаў старажытныя артэфакты пасля караблекрушэнняў, напрыклад, лямпы і кубкі, якім 2000 гадоў, і нічога не было пашкоджана. А цяпер каротка пра не менш важнае, каб ведаць, у якім свеце мы будзем жыць неўзабаве. У Нямецчыне медычныя дроны дастаўляюць кроў і аналізы хутчэй за аўта. Калі раней дарога займала гадзіну, то дрон даставіць за 12 хвілінаў. Пакуль ён можа перавозіць да 7 літраў матэрыялу на адлегласць да 25 кіламетраў, але ў будучыні яго плануюць выкарыстоўваць для дастаўкі ў медцэнтры вакцынаў і лекаў. Дрон мае парашут на выпадак, калі нешта пойдзе не так, але пакуль усё працуе ідэальна. А лятучыя аналізы зрабіліся звыклаю з'явай над дахамі клінік. Брытанцы запусцілі Роук – кампактны электраплазменны рухавік будучыні, які працуе на метале замест традыцыйнага паліва. Ён лёгкі, усяго 2,5 кілаграмы і можа працаваць даўжэй, чым звычайныя рухавікі на вадкім паліве. Рухавік дапаможа спадарожнікам манеўраваць дакладней, даўжэй працаваць і не сутыкацца з іншымі аб'ектамі. У будучыні яго можна будзе запраўляць металам з касмічнага смецця. Гэта адкрые новыя магчымасці для навукі і вытворчасці ў космасе. Самую высокую ў свеце вежу, створаную з дапамогай 3D-друку, адкрылі ў швейцарскай вёсачцы Муленс. У аснове 30-метровай вежы 32 надрукаваныя бетонныя калоны. Яна будзе заставацца ў Муленсе 5 гадоў, пасля чаго яе можна разабраць і перавесці ў іншае месца. Стваральнікі спадзяюцца, што праект завабіць турыстаў, чым дапаможа вёсцы, у якой засталося ўсяго 11 жыхароў. А гэтак нас здзіўляла брытанская кампанія Gravity Industries, дэманструючы магчымасці людзей у рэактыўных касцюмах. Яны лятуць з хуткасцю большай за 130 кіламетраў на гадзіну. Скафандр абсталяваны 5 газатурбіннымі рухавікамі, што забяспечваюць вертыкальны ўзлёт і распрацаваны такім чынам, каб можна было кіраваць напрамкам палёту. Ён можа працаваць на авіяцыйным паліве, дызеля або біяпаліве. Дарагі сябры, часам кліва біжыць, я вось імкнуся каментры прачытаць, але ведаю, што Валер ужо ўсё гэта зрабіў за мяне. Я зайшоў таксама ў стрімчат, там адзначылі, складаю табе канкурэнцыю, так што бітва блогераў.
Самое важное, гаспадарство, ваша увага, каментары. Такие перлины. Быть белорусом – это иметь годность. Быть белорусом, значит, одночасово иметь Менск и Минск. Обожаем Алину Коушек. Так, Узаемно. так, маё абуджэнне пачалося ў 20-м. Всё жыццё навокал было беларускае. Просто яно не ўсведамлялася як нешта сапраўды каштоўнае. Тут многія прызнаюцца, што дрэнна ведаюць мову і саромяцца. Спадарства не страшно, саромцеся. лупіце трасянкай. Приклад з нашей новой представницы по экономице Алисы Рыжаченки, которая не соромится размовлять по-белорусски. Трошки бывает робить помилки, але вона старается. Робить их, размовляется по-белоруску. А ось там в коментарях я бачила, что у крамі одна женщина сказала «дякуй», и продавачка запыталась, як отказать? Данкішон адказаць вось у той гісторыі. У мяне была такая гісторыя ў Варшаве. Я пачуў акцэнт, і калі падышоў да касы, адказаў па-беларуску, і ажно зазяла жанчына, кажа: «О, Боже, і вы з Беларусі». Отказывайте по-белоруску. Самае апошняе. Белсад быў маім падручнікам беларускай мовы. І працягвае памятаць, у нас ёсць мова на нова, у нас багата праграмаў, якія сапраўды прапагандуюць, распаўсюджваюць і развіваюць беларускую мову. І як мы гэта робім вельмі утульна і сямейна у нас у раніцы з вельмі важнымі тэмамі, правда? Глядзіце Белсад, будете відаць беларускую мову, будете в курсе. І класныя кліпы музычныя таксама падымуць вам. Нават на украінскай мове. Наша сэрцакі з вами. Але мы таксама любім Беларусь і Україну. Всього добрага. Залишити сьогодні між твоїх спокус і моїх німих образ. Захоплені в почуттях тримали світ у руках. Залишу з тобою на сили не трать. На сили не трать. Розсипали все, починали із нуля. Знову лід розбивали лід, нам усе пробачить. Залишились разом і втекли від людей, і згорали кожен раз. Залишились разом між твоїх спокус і моїх німих образ. Загублені в почуттях тримали світ у руках. Залишу з тобою на семи вітрах. На семи вітрах. Другая частка концерту «Тутака 2025». Окуніцеся ў атмасферу свабоды і свята разам з Белсатам. Люблю все, что называется житьем, и песню гэтую пою про тое, что житье люблю. На сцэне зайгралі дзецюкі, крамбамбуля ды іншыя гурты. Простые люди,
Найлепшая прэм'ера гэтага лета. Не прапусціце. Сёння о 19:25 запіс другой часткі канцэрту «Тутака 2025».